Ноу-хау ад Акадэміі навук. Хімік Сергей Бесараб апублікаваў дакумент, з якога вынікае. Ва ўстанове складаюць спіс супрацоўнікаў, якім дазволяць выходзіць у інтэрнэт. Таксама там плануюць пазбаўляць звання акадэміка-навукоўцаў, якія стала жывуць за мяжой, альбо вядуць дзейнасць, цытата, скіраваную супраць Рэспублікі Беларусь і Акадэміі навук. А супрацоўнікаў хочуць мабілізаваць на распрацоўванне батарэяў для электрамабіля. Вітаю, шаноўнае спадарства, гэта аб'ектыў, з вами Вітал Ціўчык, і сёння ў нас. Палітвязні ў турмах, рэпрэсіі працягваюцца, а рэжым чакае еўрапейскіх міністраў у Менску. МЗС анансавала канферэнцыю ў справе нелегальнай міграцыі. З аднаго боку, яны ствараюць крызіс, а потым праводзяць канферэнцыі, каб гэты крызіс вырашаць. Пуцін у Манголіі і не ў кайданках. Краіна праігнаравала ордер Міжнароднага крымінальнага суда. Страна, претендующая на то, чтобы частью цивилизованного мира, должна выполнять условия международного соглашения. Больш ахвотных, чымся магчымасцяў. У Вільні бракуе месцаў у беларускамоўнай гімназіі. У нас не будзе ні настаўнікаў, ні памяшканняў. Міжнародная канферэнцыя аб супрацьдзеянні нелегальнай міграцыі ў рэгіёне. Захада з такой гучнай назваю мае адбыцца ў Менску ў лістападзе. Міністэрства замежных справаў нават анансавала прыезд у Беларусь міністраў замежных справаў краіны Еўразвязу, на мяжы якога рэжым і высылае нелегальных мігрантаў. Ян Федарович. Міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў анансаваў правядзенне ў Менску міжнароднай канферэнцыі аб супрацьдзеянні нелегальнай міграцыі ў рэгіёне, а таксама патэнцыйны прыезд на яе шэрагу міністраў краінаў Еўразвязу. Яны спрабуюць знайсці розныя крокі па тым, каб падвысіць сваю суб'ектнасць, знайсці іншыя апірышча, акрамя Расіі, таму што яны адчуваюць сітуацыю поўнай ізаляцыі і пагрозы, што ў выніку таго, што як бы не скончыўся канфлікт на ўкраіне, яны могуць стаць такім падарункам для Пуціна. На мяжы Беларусі з суседнімі краінамі Еўразвязу з 2021 года трывае мігранцкі крызіс. Ён распачаўся пасля прымусовай пасадкі ў Менску самалёта Ryanair з экс-рэдактарам тэлеграм-каналу «Нехта» Раманам Пратасевічам і ягоную сяброўкаю Сафіяй Сапегаю на борце. Краіны Еўразвязу спынілі авіязносіны з Беларуссю, а таксама наклалі санкцыі, пасля чаго Лукашенко выступіў з заяваю. Сегодня они взвыли: ах, белорусы их не защищают. В Литву, Латвию и в Польшу рынулись тысячи и тысячи нелегальных мигрантов. Так и хочется спросить: вы что там, очумели вообще? Вы против нас развязали гибридную войну и требуете от нас, чтобы мы вас защищали, как и прежде? Адным з пікаў крызісу сталася восень 2021 і масавая атака мігрантаў на польскіх памежнікаў. Сёлета ўвесну адбылося новае абвастрэнне. Мігрант смяротна параніў нажом польскага вайскоўца. Той 6 чэрвеня памёр у шпіталі. Мігранты – гэта інструмент гібриднай вайны супраць Польшы, Літвы, Латвіі. Яны неаднаразова карысталіся гэтай тэмай, каб падняць сваю ўласную важнасць на пляцоўках ААН і спрабуюць прадставіць гэта не як пагрозу, якую ствараюць самі, а як рэч, якую спрабуюць вырашаць. Але натуральна замежнікі там і дэмакратычныя краіны разумеюць, што віна за гэты крызіс на лукашэнкаўскім і пуцінскім рэжыме. Варшава выставіла рэжыму Лукашэнкі ультыматум і прыгразіла закрыць мяжу для грузаў у выпадку, калі Менск не спыніць гібридную агрэсію, не выпусціць з няволі журналіста Анджэя Пачобута і не выдасць падазраванага ў забойстве польскага жаўнера. Пакуль не выкананае ніводнае з патрабаванняў, ці магчымы на гэтым фоне прыезд у Менскі якіх-кольвек прадстаўнікоў краінаў Еўразвязу. Я дапускаю, што яны разлічваюць на ўдзел Угоршчыны, Славаччыны, гэта тыя краіны, з кім яны зараз маюць адносіны. Я не думаю, што буйныя дзяржавы, дэмакратычныя дзяржавы адгукнуцца. Я не думаю, што гаворка ідзе пра міністраў замежных справаў, магчыма, міністраў, які адказваюць за пытанні міграцыі. Наколькі паспяховым можа быць такая канферэнцыя ў плане прарыву міжнароднай блакады, пытанне адкрытае.
При адсутнасці колькіх-небудзь сутнасных крокаў па змене сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, наўрад ці можна спадзявацца, што яны кагосьці могуць такім простым чынам падмануць. То бок мы спачатку ствараем міграцыйны крызіс сваімі ўласнымі рукамі, а потым завём міністраў еўрапейскага звязу на канферэнцыю па вырашэнні крызісу, які мы ўласнымі рукамі стварылі. Камон, там же таксама не дзеці. Проста цяпер Беларусь аддзеленая ад сваіх еўрапейскіх суседзяў плотам і загародамі. Латвія, Літва і Польшча пачалі актыўна будаваць іх у адказ на атакі мігрантаў. Акрамя таго, з 14 пунктаў пропуску на мяжы Беларусі і краінаў Еўразвязу цяпер дзеюць толькі 5. Лукашенко ж, выглядае, не збіраецца нічога мяняць. В чем я не прав? Они меня упрекают, что идут мигранты через белорусскую границу. Ребята, вы мне на шею петлю накинули в виде санкций и требуете, чтобы я защищал Европейский Союз от наплыва этих мигрантов. Не будет так. Куда хотят, туда пусть идут. Анансаваная Максімам Рыжанковым канферэнцыя мае адбыцца ўжо ў лістападзе. Між тым, Польшча яшчэ на 90 дзён працягнула тэрмін дзеяння буфернай зоны на мяжы з Беларуссю. Ян Федарович, Белсат. Паступовае закрыццё памежных пераходаў, цяжкасці з атрыманнем візаў і санкцыйны ціск – усё гэта аддаляе беларусаў ад краінаў захаду не толькі фізічна, але і ментальна. Да такой высновы прыйшлі аўтары сацыялагічнага даследавання, якое праводзіў Chatham House. Падрабязней Аліна Скарбунова. У Беларусі вельмі мала прыхільнікаў еўраінтэграцыі. Пра гэта сведчыць даследаванне ініцыятывы Chatham House, што праводзілі ў чэрвені-ліпені сёлета. Опускается железная заслона паміж Беларусі і краінамі Еўрапейскага Саюзу, і адпаведна вельмі важна думаць пра тое, як беларусы ставяцца да гэтай железнай заслоны і што адбываецца з іхнімі настроямі адносна таго, куды хацелі бы яны рухаць Беларусю. За саюз з Расіяй выказаліся 34% апытаных беларусаў. Прыкладна столькі ж устрымаліся ад адказу. А вось інтэграцыю з еўразвязам падтрымалі 13%. І яшчэ 18% дакладна няўпэўненыя. З пункту гледжання беларусаў еўразвяз зараз не вельмі дасягальны. Гэта нейкая абстрактная, далёкая ад рэальнасці ідэя, з аднаго боку. З другого боку, многія беларусы, магчыма, гэта неправільнае ўражанне, но я кажу, як яны то ўспрымаюць. Яны ўспрымаюць, што Европа ад Беларусі адвярнулася. Яна там робіць розныя, перашкоды ў візавым пытанні, у гандлёвым. У сваёй бальшыні, паводле даследавання Chatham House, беларусы лічаць несправядлівымі санкцыі захаду, што дзеюць у дачыненні звычайных людзей. Але наколькі адказнасць за ўвядзенне эканамічных абмежаванняў ляжыць на самой Беларусі, адназначнага меркавання няма. Яны бачаць, што санкцыі пакуль не могуць змяніць рэжым, нават тыя беларусы, якія негатыўна ставяцца да Лукашэнкі. Яны бачаць, што санкцыі пакуль нічым не дапамагаюць, каб зрынуць Лукашэнку. Таму яны ставяцца да іх дастаткова негатыўна, і тым больш негатыўна ставяцца да всякіх гэтых абмежаванняў візавых. У 2012 годзе наша краіна была ў лідарах свету паводле колькасці выдадзеных шенгенскіх візаў на душу насельніцтва. На 1000 чалавек 73 мелі візу. Пасля 2020-го сітуацыя стала пагаршацца. І цяпер, як сведчаць вынікі даследавання, толькі 7% беларусаў маюць візу. І столькі ж плануюць яе зрабіць бліжэйшым часам. Але запытаных за апошнія 5 гадоў бальшыня часцей ездзіла ў Расію, чымся наведвала еўрапейскія краіны – Польшчу, Чэхію, краіны Балтыі, Нямецчыну, Францыю ды іншыя. Людзі, которые маюць асабістыя контакты з Захадам, маюць там знаёмых, ездзілі туды, маюць візы і так далей. Па сутнасці, гэтыя людзі становяцца досыць празаходнімі ў сваіх каштоўнасцях, у сваіх поглядах. Адпаведна, калі б можна было сабе ўявіць, што у беларусаў было больш інтэрперсанальных паміж асабістых стасункаў з Захадам, каб яны часцей туды ездзілі, то, пэўна, беларусы былі бы больш празаходнімі. Але пакуль даследнікі прагназуюць, што негатыўнае стаўленне да захаду захаваецца. Зрэшты, пасля падтрымання Расіі ў вайне супраць Украіны, успрыманне нашай краіны суседзямі таксама змянілася. Гэтак, паводле леташняга даследавання арганізацыі «Цэнтр дыялогу» імя Юліуша Мерашэўскага, 42% палякаў з больш як 1000 апытаных асацыююць Беларусь з аўтарытарным рэжымам і асабіста Лукашэнкам. І ўсяго 3% станоўча ставяцца да беларусаў без атаясамлення з уладамі. Аліна Скарбунова, Белсат.
51 чалавек загінуў і больш за 219 параненыя. Такія звесткі ёсць на дадзены момант пра наступствы расійскай ракетнай атакі на навучальную установу і шпіталь у Паўтаве. Паводле Міністэрства абароны Ўкраіны, 2 ўдары па аб'ектах прагрымелі адразу пасля сігналу паветранай трывогі, калі людзі ішлі ў сховішча. Як распавёў прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі, у выніку трапляння ракеты часткова зруйнаваны адзін з будынкаў Інстытуту сувязі. Пад заваламі застаюцца людзі. Каля эпіцэнтру выбуху знаходзіцца жыллёвы масіў, у суседніх дамах павыбівала вокны, пашкоджаныя фасады. У горадзе аб'явілі 3-дзённую жалобу. МЗС Украіны асудзіла рашэнне ўладаў Манголіі не арыштоўваць Уладзіміра Пуціна падчас ягонага візіту ва Улан-Батар. Пуцін у вышуку Гаагскага міжнароднага крымінальнага суда, а Манголія мае статус дэмакратычнай краіны. Чаму ж, нягледзячы на юрыдычныя забавязанні, гаспадара Крамля не затрымалі адразу пасля выхаду з самалёта, высвятляў Алесь Яшченка. Чырвоны дыван і ганаровая варта. Уладзімір Пуцін спускаецца з самалёта, сядае ў картэж і пакідае лётнішча. Пры гэтым затрымліваць чалавека, ордар на арышт якога выдаў міжнародны крымінальны суд у Гаазе, ніхто не спяшаецца. На плошчы вершнікі ў строях часу Чынгісхана. Праз момант у прэзідэнцкім палацы перамовы Пуціна з прэзідэнтам Ухнаагійным Хурылсухам. Практически каждые 5 лет мы встречаемся в Монголии, чтобы отметить выдающиеся и яркие события нашей общей истории. Але такой сустрэчы магло б не адбыцца. Улан-Батар падпісаў рымскі статут і прызнае юрысдыкцыю міжнароднага крымінальнага суда. А той летась у сакавіку пастанавіў арыштаваць гаспадара Крамля па падазрэнні ў выкраданні дзяцей на акупаваных тэрыторыях Украіны. Манголія – першая краіна, сябар міжнароднага суда, куды рызыкнуў прыехаць Пуцін пасля выдачы Гаагскага ордару. Тут у першую чаргу, канешне, ситуация для самой Монголии, якая затиснута паміж Китаем и Россией. И зноўку, калі нават затрымаць Пуціна, то далей можна чакаць якіх-небудзь не надта спрыяльных целазрухаў з боку вось гэтых двух суседзяў. Чым же яшчэ Пуцін мог зацікавіць Монголию, фактычна прымусіўшы проигноровать международные обовязания? И ранее, когда Путин приезжал в Монголию, он обсуждал экспорт российских нефтепродуктов в эту страну, и даже сейчас Монголия от этого сильно зависит. И думаю, сейчас, вполне возможно, они это тоже обсуждают. И это тоже стандартная практика для российской политики, когда российские ресурсы обмениваются на имидж. В прошлом году более 90% бензина и дизеля поступило на монгольский рынок именно из России. Монголия – демократичная краіна, нягледзячы на тое, што там кіруе фактычна одна палітычная сила – Монгольская народная партия. Монголы дэманструюць прыязнасць дэмакратыі, но, як і у любой іншай нацыі, ёсць усё ж такі свае ўнутраныя, можа, да нейкага часу прахаваныя патэнцыялы да змены, да дрыфту там у бок, напрыклад, таго ж аўтарытарызму. Цяжкім ударам па міжнароднай сістэме крымінальнага права назвала рашэнне ўладаў Манголіі не арыштоўваць Уладзіміра Пуціна Міністэрства замежных справаў Украіны. З заклікам затрымаць Пуціна да Улан-Батару звярталіся і прадстаўнікі расійскай апозиции. Страна, претендующая на то, чтобы частью цивилизованного мира, должна выполнять условия международного соглашения, которое она подписала и ратифицировала. Поэтому с точки зрения международного права это не вопрос там выбора или желания, это вопрос юридического обязательства. Ці будзе ігнараванне рымскага статуту мець нейкія наступствы для Монголии? Если международное сообщество начнет Монголию как-то за это санкционировать, то это еще сильнее подтолкнет демократическую страну, находящуюся в Азии, то есть довольно редкого зверя, в сторону своих менее демократических соседей Китая и России, которые как раз этот римский статут уважают еще меньше. Да таго ж, міжнародны крымінальны суд не мае механізму, што прымусіў бы тую ці іншую краіну выконваць яго пастановы. Алесь Яшченка, Белсат. 20 гадоў таму адбыўся штурм школы нумар 1 у Беслане, дзе тэрарысты некалькі дзён без ежы і вады ўтрымлівалі больш за 1000 чалавек, у тым ліку дзяцей.
Спроба вызваліць закладнікаў скончылася хаатычнай стралянінай і смерцю больш як 300 асобаў, у тым ліку 186 дзяцей. Праваабаронцы ўпэўненыя, захаванне жыцця закладнікаў не было прыярытэтам для расійскіх спецслужбаў. 3 верасня адзін з самых крывавых дзён у сучаснай гісторыі Расіі. У 2004-м пасля 2 напружаных дзён, як у замінаванай бесланскай школе утрымліваліся больш за 1000 закладнікаў, прагучалі выбухі. Пачаўся спантанны і, як следства, хаатычны штурм школы. У выніку абстрэлаў загарэўся корпус са спартовую залаю, дзе акурат баевікі і ўтрымлівалі людзей. Неўзабаве дах абрынуўся проста на іх. Снарадамі з танкаў абстрэльвалі сталоўню, куды як жывы шчыт захопнікі паспелі перацягнуць частку закладнікаў. У выніку загінулі 334 асобы, з іх 186 дзеці. Былі забітыя амаль усе баевікі. Расследаванне страшнай трагедыі трывае дасюль. Праз 20 гадоў пацярпелыя не маюць адказу, хто вінаваты ў правядзенні няўдалага штурму. Ці чаму такі не адбыліся перамовы з захопнікамі, якія патрабавалі вывядзення расійскіх войскаў з Чачэніі. Клянусь Аллахом, не стреляли. У выніку адказнасць панёс толькі адзін з ацалелых баевікоў – Паша Кулаев. Яго асудзілі на пажыццёвае зняволенне. У астатнім былыя ахвяры ды родныя загінулых атрымоўваюць усё меней падтрымання і дапамогі ад дзяржавы. Сёлета напярэдадні гадавіны трагедыі ў Беслан прыехаў Пуцін. Гэта другі ягоны візіт пасля захопу школы. Сустрэўся з прадстаўніцамі ініцыятывы «Маці Беслану». У размове з імі агучыў няправільную колькасць загінулых дзяцей – 136 замест 186. Ды нібыта выказаў непаразуменне, што крымінальныя справы дасюль не закрылі. Андрей Сульжыц, Белсат. Улады США арыштавалі самалёт кіраўніка Венесуэлы. Борт Николяса Мадура адправілі ў амерыканскі штат Флорыда. Паводле пракуратуры, самалёт быў куплены ў абыход санкцыяў, накладзеных на Венесуэлу, а таму мусіць быць сканфіскаваны. У Міністэрстве юстыцыі США заявілі, самалёт набыты за $13 мільёнаў праз падстаўную фірму. Апошнія некалькі месяцаў прэзідэнцкі борт правёў у Дамініканскай рэспубліцы на рамонце, дзе і быў сканфіскаваны. У Венесуэле арышт назвалі злачынным дзеяннем, якое, цытата, «нельга кваліфікаваць інакш як пірацтва», ды патрабуюць неадкладна вярнуць яго. Пад санкцыямі знаходзяцца і самалёты Лукашэнкі, пра гэта мы распавядалі ў праграме «Тыдзень» 18 жніўня. Што будзе з авіятранспартам узурпатара, патлумачыў Павел Латушка, каманда якога працавала над тым, каб залучыць самалёты ў санкцыйны спіс. Тыя краіны, якія паважліва ставяцца да санкцый Злучаных Штатаў Амерыкі, да спісу СДН, яны не толькі не затанкуюць гэты самалёт, які прыляціць у нейкі аэрапорт, нават калодкі пад колы гэтага самалёту не паставяць. І гэтыя краіны могуць практычна перадаць таксама пад кантроль Злучаных Штатаў Амерыкі гэты самалёт. Таму, я думаю, служба бяспекі дыктатара Лукашэнкі, напэўна, зараз будзе вельмі заклапочана пры планаванні яго паездак у розныя краіны. І колькасць гэтых паездак, я думаю, ўсё ж такі паменшыць. Новы навучальны год не для ўсіх беларускіх дзяцей распачаўся на роднай мове. І гэтак не толькі ў Беларусі. У Вільні некалькім дзясяткам вучняў не хапіла месцаў у беларускамоўнай гімназіі імя Францішка Скарыны. У чым праблема і як яе развязваюць у наступным сюжэце. Няма месцаў і гімназія не пашыраецца. Такія адказы атрымліваюць бацькі, якія хочуць, каб іхныя дзеці навучаліся ў адзінай беларускамоўнай гімназіі ў Вільні. Мы спрабавалі патрапіць у тым годзе, яна магла пайсці ў другі клас Карыўнаўскай гімназіі, нас не ўзялі. У гэтым годзе гэта будзе ўжо 3 клас, таксама не трапілі. Ажыятаж з паступленнем у гімназію імя Францішка Скарыны звязаны з тым, што беларуская дыяспара ў Літве пасля 2020 года значна вырасла. Гэтак, паводле дэпартаменту міграцыі, на пачатак года дазвол на жыхарства ў краіне мелі больш за 62 000 беларусаў. Гэта амаль на траціну больш, чымся год раней. Мы беларускамоўная сям'я, мы хацелі захаваць усе сваю культуру, мову і традыцыю.
І для нас вельмі важна, каб все ж таки наша дзіця атрымоўвала адукацыю на беларускай мове. Сёлета ў гімназіі пачалі навучальны год 404 вучні. З 90 просьбаў аб паступленні ад новых навучэнцаў установа задаволіла толькі палову. У нас ёсць месца ў падрыхтоўчай групе, у нас ёсць месца ў дашкольнай групе, у нас ёсць некалькі месцаў у 6-м будучым класе. Ну вось, а самае папулярнае гэта 2, 3, 4 класы. У пачатковых класах, на жаль, у гэтым годзе у нас месцаў няма. Беларусы ў Вільні яшчэ год таму стварылі ініцыятыўную групу, каб дамагацца адкрыцця яшчэ адной беларускамоўнай школы ў горадзе. Але ў мясцовых уладаў іншае меркаванне. Неабходнасці адкрываць яшчэ адну школу няма. Былі асобныя звароты, былі дыскусіі, але з колькасці просьбаў мы бачым, што і гэтая школа амаль цалкам забяспечвае патрэбу. Мы бачым вялікую колькасць заявак на навучанне ў 2-м класе, якой школа не здолела задаволіць. Мы прапанавалі бацькам гэтых дзяцей стварыць клас у іншай школе на беларускай мове. Але бацькі не пагадзіліся, бо гэта іншая частка гораду. Да таго ж, такое рашэнне не развяжа праблемы, мяркуе кіраўніцтва гімназіі. Нават калі мы адкрыем зараз філіал для пачатковай школы дзесьці, то што будзе, калі яны прыйдуць закончыць пачатковую школу? 5-й клас мы з іх ўсё роўно не зможам прыняць на тэрыторыю сваёй гімназіі, у нас не будзе ні настаўнікаў, ні памяшканняў. Бацькі школьнікаў збіраюцца афіцыйна аформіць сваю ініцыятыўную групу і працягваць перамовы з мясцовымі ўладамі пра пашырэнне гімназіі. Праз не меней цяжкую бюрократычную працэдуру давядзецца прайсці бацькам і ў Беларусі, калі яны хочуць адстаяць права дзяцей навучацца на роднай мове. Нават калі вы напісалі 30 заяў на тое, каб адкрыўся беларускамоўны клас, у вас няма такога па сённяшняму заканадаўству права на тое, што клас адкрыецца. Бо не толькі вашы заявы патрэбныя, але яшчэ патрэбна жаданне кіраўніка установы адукацыі. Амаль з сотні удзельнікаў нашага апытання сярод гледачоў на Ютубе больш як палова адзначыла адсутнасць беларускамоўнага класу ў школах. 3% не маюць жадання, каб дзеці вучыліся па-беларуску. І толькі 7% апытаных, якія цяпер у Беларусі, аддалі дзяцей у адмысловы клас. Прыблізна такія лічбы і ў Міністэрства адукацыі, прынамсі за летась. Толькі 10% вучняў пайшлі ў беларускамоўныя класы і пераважна ў невялікіх сельскіх школах. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговы поспех беларускага паралімпійца. Ігар Бокій заваяваў 4-й залаты медаль на паралімпіядзе ў Парыжы. Гэтым разам яму не было роўных у плаванні на дыстанцыі 50 метраў вольным стылем. Срэбны і бронзавы прызёры ў гэтым заплыве спартоўцы з Украіны. Адметна, што пасля цырымоніі ўзнагароджання украінскія спартоўцы сышлі, адмовіўшыся фатаграфавацца на п'едэстале з беларусам, які ў Парыжы выступае ў статусе нейтральнага атлета. Сёння на паралімпіядзе адбудзецца заключны заплыў для Ігара Бокага, а ён выступіць у фінале вечаровай сесіі на дыстанцыі 200 метраў комплексным плаваннем. Раней у Парыжы спартовец ужо быў найлепшым на дыстанцыі 100 метраў батэрфляем, 100 метраў на спіне і 400 метраў у вольным стыле. Агулам жа гэтае золата ўжо 20-е ў кар'еры плыўца на паралімпійскіх гульнях. Лукашэнкаўцы чакаюць еўрапейскіх міністраў у Менску. Наколькі гэта рэальна і што з гэтага можа вынікаць? Праз момант Белсат Зум, а ў ім Віталь Бабін разам з экспертамі запрашаю застацца.